как из боя меня ты вынесла в Сан-Бат. Остались живы мы с тобою в тот раз, товарищ мой и брат. Мы звыклі да таго, што павінны дзякаваць за наша жыццё сучаснікаў, салдатам вялікай перамогі. Колькі літаратурных радкоў апісваюць іх гераізм і мужнасць. А манумент дзецям вайны Канстанціна Зініча і Андрэя Касаткіна чаго каштуе? Дзеці вайны. Гэта асобная старонка нашай мінуўшчыны. І як бы не дзіўна тое было, старонкі іншы раз таксама гераічныя. Кацярына Кузьмінічна Коўш. Тады яшчэ Дайлідава. Былая настаўніца Новадзевяткавіцкай школы. Нарадзілася і вырасла ў сям'і ваеннага. Напэўна, гэта і абумовіла яе асаблівае жаданне, калі пачалася вайна, трапіць на фронт. Аднак узрост тады яшчэ гэтага не дазваляў. Расчараваная Каця ідзе дапамагаць у ваенны шпіталь. І хто ж ведаў, што менавіта тут яна так патрэбна будзе маладому салдату Андрэю. Пра тое, што ў шпіталь ідзе эшалон з параненымі, усе ведалі загадзя. Падрыхтоўка ішла самая актыўная. Вот што ўспамінае пра гэта Кацярына Кузьмінічна. Ну, начальник госпиталя вызвал маму, говорит, что вы Семеновна, надо, чтобы дочь ваша дала кровь. Я понимаю, что она еще ребенок, но вы знаете, что есть такой солдат, которого, если мы не перевьем кровь, он умрет. Молодой парень. Она вся позову ее. Не позвала на меня. Ой, с удовольствием, кажется, солдату кровь дать. Тут на фронт все бегали, крайком комсомола сразу даст на фронт. Патриотки такие. Ну, это самое, взяли кровь меня, перевели этому солдату. И потом все рухнуло сразу. Ты обязан жизнью. Девочки, Катюши, она тебе дала кровь. И поэтому ты живешь так, бы тебя не было уже. Як толькі параненага прывезлі ў шпіталь, яму было зроблена пераліванне. Аказалася, працэдура была жыццёва неабходнай, бо салдат страціў многа крыві і ён мог бы памерці. Значыць, не абавязкова было быць на фронце, каб быць патрэбным і карысным радзіме. І пасля вайны Андрэй доўга ліставаўся з Кацярынай, аж пакуль яна не выйшла замуж. А справу донара Кацярына Кузьмінічна працягвала і ў пасляваенны час. Прычым пры дапушчальнай норме забору крыві 250 мл дзяўчына здавала двайную норму. За міласэрнасць і самаахвярнасць Кацярыне Кузьмінічне Коўш было прысвоена званне ганаровага донара СССР і Беларусі.